Вітаю вас, паважаныя гледачы, у перадачы «Дыяблог пра мову». Мяне завуць Алена Трацэнка, і я запрашаю вас да гутаркі пра роднае слова. У ёй, дарэчы, кожны можа браць удзел. Дастаткова толькі звярнуць увагу на адрас нашага сайта ў інтэрнэце і пакінуць там свой запіс. Або падчас перадачы даслаць смс-паведамленне з пытаннем ці з думкай, якая вас цікавіць. Нашы госці – гэта людзі, якія любяць мову, якія абавязкова размаўляюць па-беларуску і якія шмат робяць для пашырэння функцыянавання беларускай мовы як у нас на Беларусі, так і ва ўсім свеце. І сёння мой суразмоўца Андрэй Скідан, навуковы супрацоўнік Веткаўскага музея стараабрацтва і беларускіх традыцый імя Фёдара Рыгоравіча Шклярава, гісторык, краязнавец, бакалаўр багаслоўя. Андрэй, вітаю вас. Добрый день всем. Наўрад ці хто стане аспрэчваць, што мова і культура – гэта наша багацце і наша скарбонка. У прынцыпе, як і тое выказванне, што мова і культура – гэта наш клопат, а часам і наш боль. І сёння пагаворым пра тое, якімі вам, Андрэй, бачацца мова і культура, што яны для вас, ці гэта мэта, ці гэта місія, а можа гэта цяжкая праца? Это пытанне ўжо, так? Так. Калі азіраешся на вопыт сваіх пражытых гадоў, то все эти три агучаных вами пазіцыі, это все ёсць. Все ёсць, потому что чалавек, які толькі пачынае рэалізоўваць свой намер, ён сутыкаецца з вялікай колькасцю супрацьстаяння. А мне здаецца, гэта сёння ўжо нават і цікава, і мала хто супрацьстаіць такім памкненнем гаварыць па-беларуску. Ну, вы паспрабуеце пагаварыць па-беларуску з юрыстам, да якога вы прыходзіце, в зубаўрачэбным кабінеце, у сталоўцы, менавіта па-беларуску, а не паспрабаваць патлумачыць это з дапамогай расійскіх слоў. Это надзвычай цяжка. Наша прастора не беларускамоўная. А у сэнсе культуры? Ну, это все, як бы сказать, это тканіна быцця. Чалавек, які размаўляе па-беларуску, ён можа і не задумвацца над тым, што ён робіць. Это як дыхаць. Ведаеце, калі ты паставіўся мэту дыхаць, ты не можаш не дыхаць. Мне здаецца, ўсё ж такі людзі зараз нармальна ставяцца да таго, што хтосьці гаворыць па-беларуску. Яны ставяцца нармальна. Самі проста не могуць адказаць па-беларуску. Ну так... Навошта на іх крыўдзіцца? Нет, не крыўдзіцца. Я в этом выпадку на людзей нельга крыўдзіцца. Мы самі варты той сітуацыі, у якой знаходзімся. Давайте, Андрэй, паглядзім тыя фотаздымкі Андрэя Скідана, этнографа. Вы заўсёды там, як і журналіст, дзе ёсць цікавая інфармацыя, гэта так? У нас паўсюль цікавая інфармацыя. Дзякуючы этнографам старадаўнія рэчы, каштоўнасці матэрыяльныя і нематэрыяльныя трапляюць спачатку ў музейныя фонды, а потым і у экспазіцыі, так? Так, конечно. Андрэй, вы шмат бачыце і чуеце падчас вандровак. Ці ёсць нешта такое, што здзіўляе вас? Да, здзіўляе, я ўжо казаў на этой кон, здзіўляе тое, што это захавалася да нашага часу. Вось это асноўнае здзіўленне. Гэтыя рэчы ў нармальным выпадку павінны былі знікнуць яшчэ 50, 70, 100 гадоў таму, як яны зніклі ў Европе. Гэты факт не гаворыць аб тым, што шмат ёсць людзей, якія зацікаўлены ў тым, щоб гэтыя рэчы захаваліся? Ну, на сённяшні час в этом зацікаўлены в асноўным музейныя спецыялісты. Хаця кола цікаўных людзей пашыраецца. Натуральна, вось работаюць брэнды, ну, сучасна это слово вядома нам. Да, беларускі рушнік, беларуская кашуля – это уже такая статусная рэч, амаль што. І натуральна, што это аб'ект даследавання этнографа, мастацтвазнаўца, даследчыка. Але ён можа сфармаваць цэлую канцэпцыю жыцця вот такой культурнай плыні, рэгіянальнай альбо агульнабеларускай. Ну, я думаю, што сённяшні выпадак, слуцкія паясы, адраджэнне, каб яны не сталіся чыста фармальнай рэччу, яны цудоўнейшы прыклад вось адраджэння такіх традыцый. А што захапляе вас у мясцовых гаворках падчас вандровак? Магчыма, гэта майстэрства месцічаў прывітацца, развітацца прыгожа, ці ўвогуле весці гаворку?
Но мне захапляе, калі сустракаеш чалавека 19 яшчэ 22 24 года. Все-таки люди там 30-х 40-х гадоў, яны толькі фрагментарна нясуць тую старадаўнюю традыцыю сельскіх абшчын, аграрных абшчын. І адпаведна этому гаворка людзей мяняецца. Дык вось, калі сустракаеш такіх людзей па 90 гадоў, ты бачыш, якая сакавітая мова мясцовая. Я не кажу беларуская, мы не пра літаратурную мову, а мясцовая мова. Люди размаўлялі фразеалагізмамі. Добрага цяляша, да і трэска хараша. Вот. Зноў жа, што такое цялеш? Трэска, пытанне, да? Ну, можем еще зразумець, што такое трэска, но цялеш што такое? Что такое цялеш? Цялеш – цурбалак, абсечаны кавалак дрэва, ну, цурбалка такая. І вот ад гэтага цяляша і трэска хараша, калі цялеш добры, атрезаны, спраўны, да і трэска ад яго добрая, і разгарыцца добра вогнішча. Жывая тканіна мовы. Ты далучаешься да гэтага і разумееш, што это не выдумкі літаратараў, пісьменнікаў, паэтаў. Андрей, у нашым блогу Аркадзь Уласень задае пытанне. Мне цікава, ці выкарыстоўваюць сёння на вёсцы замовы на беларускай мове? І калі так, то якія тэмы пераважаюць? Я не займаюся даследаваннем замовы. Ну, можа, чулі, можа, але прыходзіцца чуць, прыходзіцца фатаграфаваць, таму што они зараз заносяцца на тэкст, хаця раней это было профанацыяй замовы, это інтымны тэкст народнай культуры, імі карыстаюцца. Хаця, вы ведаеце, замова, яе характар, это в асноўным лечебна-магічны. І на сённяшні час вядомыя медпрэпараты, якія вылечваюць тыя ці іншыя хваробы, але не все хваробы вылечваюць гэтыя прэпараты. І поэтому замова – это область трансцэндэнтальнае дзеяння, это звяртанне да духаў. Царква да этого ставіцца вельмі насцярожана, як бакалаўр багасловия это говорю. Але это тэксты народнай культуры, яны арганічныя для народнай культуры, якая жыве в этой прасторы. І таму яны і дапамагаюць людзям, якія в іх бачаць крыніцу праўды. І яшчэ адна цытата з блога. Цікаўны Антон піша: наколькі вядома, у беларускай ткацкай традыцыі арнамент рушнікоў афармляецца ў бела-шэра-чырвонай палітры. А ў сеціве прайшла чутка, што знайшлі чорныя рушнікі. Ці праўда гэта? Это моя тема, потому что я до этого непосредственно спрычыніўся. У нашым музее нам трапляліся чорныя рушнікі вельмі фрагментарна. Это 1-2 в нашай калекцыі, якія зараз налічвае ўжо больш 1000 асобнікаў, толькі ткацкіх, узорнай тканіны. Дык вось, 2 гады таму, падчас вандроўкі па Будакашылёўскаму раёну, мы натрапілі на лакальную цэлую зону распаўсюджання чорных рушнікоў. Ну, это царкоўная традыцыя, тыя ж арнаменты, якія ткуцца з дапамогай чырвоных нітак. Толькі чорныя. І ніякіх прымесяў, ні шэрага, ні чырвонага. Ільняны альбо баваўняная тканіна аснова, так звана, і чорны ўток, выключна чорны. Ну, ён сустракаецца зараз у выпадку шэрага, но это чорны, раней вымыты просто колер выцвелы, а это чорныя рушнікі паставыя. Я пытаўся адмыслова у людзей, якія яшчэ памяталі выкарыстанне тканіны, бытаванне тканіны. Это паставыя ручнікі. Это царкоўная традыцыя. Просто свой час бела-чырвоны чын браны. Паставыя рушнікі, вот это чорны колер мелі. Сканчаецца паставы перыяд, яны заменяются. Маеце на ўвазе пост? Да, пост, великий пост, менавіта великий. Да, вот такая черная тканина. Для этой зоны это цалкам традыцыйная рэч, хотя для всей Беларуси уникальная. І ёсць ужо ў экспазіцыі Веткаўскага музея такія рушнікі? Ну, это региональная традиция в экспозиции еще не представлена. Мы будем рыхтовать выставку, присвеченную этой зоне локальнай. Я зразумела, Андрей, глядзіце, калі чырвоны колер, гэта колер абароны, так? Не памыляюся я, ці колер жыцця як? То чорны колер чаго? Ну, неяк сумна становіцца, калі разумееш сэнс гэтага колеру. Ну, в пастовой традиции черный – это колер засяродженности, аскетизма, приглушенности, стрыманности. Это не народная традиция. Черный колер в народной традиции вельми выпадковый.
І таму прачытваецца его уже больш іншая культурная канстанта, церковная менавіта. Зразумела. Андрей, вось калі знаходзіце такія рэчы, ці адчуваеце, што дакранаецеся да нечага таемнага? Ну, я б не сказал таемнага. Сапраўды таемнага. Таму што, ведаеце, ёсць пэўная містыка зямлі. Тыя падзеі, якія адбыліся, тыя людзі, якія жылі, тыя рэчы, якія яны стваралі, яны не бясследна знікаюць. Яны трапляюць в сітуацыю нематэрыяльнага, нават калі яны знікаюць. І калі ты бачыш матэрыялізаваную рэч, традыцыя якой некалькі тысячаў гадоў, ты разумееш, што ты дакранаешся да вечнасці. Ну, в нашым гістарычным плане быцця, вечнасць. Яна таксама канечная. Ты все-таки кранаешься даўніны, ну, няхай так. І, конечно, нейкая трапятлівасць тут прысутнічае. Андрей, наша глядачка Наташа, напэўна, таксама марыць пра падарожжа з мэтай вывучэння свайго беларускага. Давайте паглядзім. Вядома, настольная кніга хіміка бачыцца табліца Менделеева. А ці ёсць такая настольная кніга у этнографа? Ну, у вас на вашем столе что? Значит, я скажу адразу. Агульно прынятай кнігі, табліцы Леві-Строса, скажем, альбо Фрэзера, альбо Мірчеліады няма, але кнігі для этнографаў надзвычай важныя. Літаратура, асабліва па той галіне, в якой даследчык сябе бачыць. Для мяне, натуральна, кнігі па царкоўнай этнаграфіі, па фальклору і нашых беларускіх аўтараў, і рускіх аўтараў надзвычай важныя, они заўсёды ляжаць на стале, я ім заўсёды карыстаюся, они падкрэслены в пэўных месцах. Андрей, моўная культура беларускага народа надзвычай багатая і самабытная, і вы гэта ведаеце дакладна, так? Яна, гэтая моўная культура, у песнях, у прыказках, у нейкіх замовах, якія вы згадвалі, так? Аднак спрэчнае пытанне, з чаго пачыналася беларуская літаратурная мова, турбуе ні аднаго яе носьбіта. Вось і Юлія Тарасенко ў блогу пытаецца: як лічыце, беларуская літаратурная мова пачалася ў народных гаворках, ці ўсё ж такі прызнаемся, што яна вынік працы пісьменнікаў? Ну, я, па-першае, не філолог, не мовазнавец, і не магу такі дасведчаны адказ даць. Ну, безумоўна, мова складаная плыня. Яна перабывае в розных сваіх структурных аддзелах, в тым ліку і сацыяльных. Так? І у нас яна традыцыйны і аграрны чын, это сялянства, захаванне, там 80% насельніцтва наших краін, там Великого княства, Речи Посполитой, Российской империи, это были сяляне, это добрый конденсатор мовы, але існавала і сярэдняе звено, гарадское звено, існавала дробнапамесная шляхта, власна, і в 16 стагоддзі справаводства вялося до конца 17 стагоддзя на беларускай мове. Да? Мова мае шмат крыніцаў. Літаратурная мова, якая вырабаталася все ж таки в 19 стагоддзі, в пачатку 20 стагоддзя, яна ўжо была імпульсам пэўнага руху за яе адраджэнне. Все ж таки я думаю, што наша літаратура грунтуецца на мове народнай. Таму што узгадаем, напрыклад, такія класікі Чачот Ян, у яго ёсць і этнаграфічныя зборнікі. Многія літаратары былі в тым ліку этнографамі, ну, такімі саматужнымі аматарамі. Янка Купала, Якуб Колас, адкуль яны выйшлі? З дробнапамеснай шляхты, якая таксама... Не, прабачце, Якуб Колас не з дробнапамеснай шляхты, ён з сялянскай сям'і. Сялянскай, ну няхай так, якая ўжо была запісана ў сяляне. Але яны яшчэ памяталі свой высокі статус калісічны. І все ж таки это вельмі добрая народная традыцыя. Да, яны носьбіты, яны є транслятары. Нават калі Максим Богданович, ну, з такого, да, дарэчы, его бацька, этнограф, фольклорыст, так. Да, не здарма, правда? Вот мы бярэмся за гэта. Ён спрабаваў вот гэтым шляхам даносіць здабыткі, в тым ліку сабраныя яго бацькам. Андрей, тады такое пытанне: да якой крыніцы раіце цягнуцца падчас вывучэння мовы сёння? Натуральна читаючи літературу. Натуральна читаючи літературу, это кодифікаваная
эталонная мова, але мы не можем размаўляць на літаратурнай мове, дзякуй Богу. Іначай это была бы мёртвая штучная мова. Для мяне заўсёды паказальна, калі чалавек, прыязджаючы ў Менск, размаўляе з нейкімі асаблівасцямі рэгіянальнымі. Это добра, надзвычай добра, калі чалавек валодае сваімі рэгіянальнымі асаблівасцямі. От прыехаў Паляшук, а мы, это Паляшук. У нас пытанняў не стаіць, адкуль ён. А з Паазёр'я, з заходняй Беларусі, у іх свая вымаўленне, свая лексіка, лексічны спектр свой. Цудоўна, калі так. Это добра, это афарбоўвае паліхромнасць мовы. Андрэй, і ў тэму пытання Яўгена Крышаеўскага. Як ставіцеся да вывучэння беларускай мовы праз народную творчасць? Там жа няма чыстай беларускай мовы. Фальклор – гэта сумесь слоў розных гаворак. Дадаткова. Вось вы вывучаеце школьную частку мовы. Да? Это правілы, это структура, гэта статутнасць. Пэўная, так? Схаластыка. Нам яна неабходная як каркас. І далей, калі вы хочаце сапраўды зразумець, як все ж таки в жывым выпадку размаўляюць на мове, так вывучайце народную культуру, гарадскую, жаргоннасць. Чаму не? Мы маладыя людзі, так? Альбо вы, я ўжо не малады. Да мы ўсе маладыя. Так. Карыстайцеся нейкімі такімі своеасаблівымі культурнымі феноменамі сучаснасці. Чаму не? Вводьце новыя словы, неалагізмы. Яны актыўна маладзёвым асяродку фармуюцца, маладзёвы асяродку, які размаўляе па-беларуску, няхай яны будуць нараджацца ў нас, нашы асаблівасці, нашы цікавосткі. Але заўсёды мова павінна жыць в двух структурах. Это школьная, скажем так, фармальная і жывая. Вось она жывая, это заўсёды дыялектызмы. Вы не будете размаўляць так жа, як ваши паплечнікі ў Гародні альбо в Берасці. Андрэй, здараецца так, што наведвальнікі блога распачынаюць дыскусію. Так атрымалася і ў гэты раз. Наш глядач, інжыне, дзеліцца думкай. У маім пакаленні па-беларуску размаўлялі, так бы мовіць, культурныя рэвалюцыянеры. Хлопцы з доўгімі валасамі, часам нямытымі, і ў зношаных чаравіках. Сёння ж у прастору мовы прыйшлі звычайныя людзі. Яны прапануюць новы канон нармальнасці. І гэта значыць, што праз 20 гадоў у гарадах будуць размаўляць на беларускай, што б не рабілася зараз у школах і ВНУ. І інжыне свой пункт погляду прапануе Сінатра. Шчыра спадзяюся, што вашы назіранні сапраўды адпавядаюць рэчаіснасці, бо мае назіранні і іншыя. Тыя людзі, якія размаўляюць на беларускай, каму баліць, настаўнікі, апантаныя ідэі беларушчыны. Мне падаецца, максімум, якога за гэты час дабілася грамадства, беларуская мова ўжо не лічыцца прызнакам калхозніка. Не так мала, калі ўдумацца, не так шмат, калі ўдумацца яшчэ больш. Дык хто яны, сённяшнія носьбіты беларускай мовы, якімі яны былі гадоў 20 таму, і ўрэшце, чаго дабілася грамадства за гэтыя 20 год? Ситуация, на мой погляд, а моя моўная практика это ўжо 25, амаль што 30 гадоў, мы, конечно, это такі хаатычны рух, нероўны вельмі, адрывісты, дыскрэтны. Мы сапраўды штосьці займелі, але і згубілі шмат. Урад Машэрава, Рада міністраў размаўляла па-беларуску за яго бытнасць. Ведаеце, але з іншага боку Беларусь стала незалежнай краінай. Беларуская мова сапраўды стала пэўным чынам рэспектабельнай. Навучанне павінна весціся па-беларуску. Аднак прымусу не павінна быць. Як вось гэтыя шалі наладзіць так, каб... Я думаю, это вельмі проста. Я думаю, это надзвычай проста, калі мы все звернемся да сябе і не пачнем шукаць свайго. Вось мы сапраўды выработалі сябе функцыі спажыўцоў і людзей, якія навязваюць свае думкі, пры тым, што мы даволі утылітарныя ў гэтым. Нашы думкі не вышэй нашага прылаўку знаходзяцца, на жаль. І вось калі мы перастанем жадаць свайго, вот этого прылаўка,
мы убачым, што мы все-таки в наших руках значна большее. Ведаеце, сённяшнія глобалістычныя працэсы і працэсы, а Беларусь знаходіцца на перакрыжаванні, яны просто вымагаюць ад нас, нават в якасці функцыі бяспекі, размаўляць по-беларуску, шукаць свайго. Іначай нас не будзе. Праз 10-15 гадоў, калі мы всур'ёз не возімся за гэтыя механізмы, нас не будзе. Мы незалежная краіна. Варта браць функцыі незалежнасці. Мне здаецца, менавіта такі кірунак дзяржава наша зараз і трымае. Зараз атрымліваю, потому што моя дачка в 5 класе будзе нарэшце вывучаць гуманітарныя дысцыпліны па-беларуску. Это вельмі добра. Дарэчы, я скажу, што наша сям'я полімоўная, моя жонка размаўляе па-расейску, і мои дзеці знаходзяцца ў рускамоўным асяродку ў асноўнай частцы. Яны размаўляюць па-расейску, але яны надзвычай добра, без перапытаў разумеюць беларускую мову. Это полімоўная сітуацыя, ты людзі лёгка пераводят на беларускую мову. Ну, вы сваіх дзяцей не прымушаеце ж Не гаварыць прымушаю. па-беларуску? Прымус гэта мы пад прымусам забаронай. 90-х, пачатку 90-х, это навелікшэйшая хіба, тому што за справу взяліся такія агністікі. Пачалі прымушаць, пачалі працягваць тое, да чаго самі яшчэ не спрычыніліся канчаткова, а прымушаць іншых. Ну, это праява такой павярхоўнасці, калі чалавек пачынае прымушаць. Ён, значыць, сам не ўпэўнены. Ён хоча, каб это зрабіў іншы. Но мне здаецца, што вельмі выдатны прыклад. Мы пражылі ўжо дастаткова вялікі час незалежнасці. Ну, для гісторыі это нішто, але тым не менш вырасла, ўжо другое пакаленне вырастае. Варта ўжо спакойна, метадычна гэтым займацца. Андрэй, як у бакалаўра багаслоўя не магу не спытаць, ці выкарыстоўваецца сёння беларуская мова ў богаслужэннях праваслаўнай царквы? Адэкватна таму, як яна выкарыстоўваецца в агульнай частцы грамадстве. Царква – гэта все ж таки не нейкая аддзельная структура, это частка грамадства. Але я хочу сказаць, што тут ёсць і прапановы, і вопыт. Значит, у нас у Менску, Свято-Петропавловскім саборе, набажэнствы на беларускай мове, наколькі мне вядома, у Гародню праводзіцца набажэнства, у Віцебску. Там, дзе з'яўляецца ініцыятыва, владыкі мясцовай архірэі бласлаўляюць это. Беларуская мова такая ж легітымная для богаслужэння, як любая іншая мова. Існуе так званая трохмоўная ересь, якую царква давно асудзіла, якая сведчыла аб тым, што богаслужэнне можа адбывацца толькі на кананічных мовах, у яе разуменні этой ересі. Это старажытнагабрэйская, старажытнагрэческая і латын. Дык вось царква адразу атрезала это і дала мажлівасць поля дзейнасці для включэння ў царкву іншых народаў, поля місіі. І ў любым выпадку, як толькі хрысціянства валодае новымі прасторамі, яно прыносіць новым народам, нехрысціянам богаслужэнне і свяшчэннае пісанне на іх мове. Так было, зрэшты, і са славянамі, якія мелі унікальную на той час мажлівасць адразу спасцігнуць свяшчэннае пісанне на зразумелай ім мове. Это цудоўнейшае. Вось нашы продкі таксама шмат паслужылі в этом. Францыск Скарына, да? Ён не пераклаў пісанне на старажытна-беларускую мову, оно па-царкоўна-славянску, але прадмовы Францыска Скарыны напісаны на цудоўнай старабеларускай мове. Васіль Цяпінскі, Сымон Будны, яны не праваслаўныя, яны іншаканфесійныя, але іх работа безад'емная. Той жа Стафан Зізаній, Памва Бярында, цудоўнейшыя лексіографы, мовазнаўцы, царкоўныя мовазнаўцы 16-17 стагоддзяў, яны таксама неслі мову беларускую, ну, тады это называлася, як не дзіўна, рускай мовай, як і Францыск Скарына друкаваў словы Божыя рускай мовай. Вось яны мелі мажлівасць вводзіць яе в царкоўны асяродак. Удзячна вам, Андрэй, за ваш досвед. Усяго вам самага найлепшага і поспехаў вам у раскрыцці таямніц беларускай скарбніцы. Ну, а нашим тэлегледачам все ж таки жадаю смялей быць, і беларуская мова, яна шырокая для ўсіх слаёў, для любога выкарыстання. Калі ласка, дзякуй вялікі за мажлівасць прысутнічаць тут.
Дзякуй вам, Андрей, яшчэ раз. Шаноўныя гледачы, пра учора, сёння і заўтра беларускай мовы і культуры я гутарыла з Андрэем Скіданам, навуковым супрацоўнікам Веткаўскага музея стараабрацтва і беларускіх традыцый імя Фёдара Рыгоравіча Шклярава, гісторыкам, краязнаўцам і бакалаўрам багаслоўя. Дякую. Паважаныя тэлегледачы, дзякуй вам за актыўную жыццёвую пазіцыю. Пакідайце вашы думкі ў нашым блогу. Ну а падчас перадачы дасылайце смс-паведамленне з пытаннямі, якія вас цікавяць. Гэта быў дыяблог пра мову з Аленай Трацэнка. Усяго найлепшага, да сустрэчы.